Поважаные глядачы Еврорадио, віншую вас с надыходзячымі калядамі и Новым годом. Я жадаю вам, каб мінулы год был найгоршым в вашем жыцці. И каб наступны год абавязкова принёс вам некія цуды и прыемныя неспадзяванкі. Віншую. И глядзіце Еврорадио. Дорогие сяброкі і шановныя сябры, я, беларускі музыка Лявон Вольскі, сардэчна віншую вас зімовымі святамі, з калядамі, Новым годам, з Раством Хрыстовым і старым Новым годам. Трымайцеся, разам пераможам. Перш за ўсё, я жадаю, каб наступны 2023 год ён быў лепшы ва ўсіх адносінах, каб ён быў здаровы, каб у ім было больш пазітыўных эмоцый, паколькі вось асабліва апошнім часам і ў 2021 год і 2022 год яны асабліва пазітыўнымі не былі. Відавочна, 2022 з 2022 годам і вайна прыйшла ў Еўропу. Таму трэба яшчэ раз падкрэсліць, што гэты год быў мірны, і хай ён прынясе ў Беларусь нарэшце рэшт волю і свабоду. Каб 2023 год будзе годам дэмакратычнай, вольнай Беларусі. Жыве Беларусь. Шановныя дарагія беларусы, 22 год быў вельмі складаным. Гэта год рэпрэсія, гэта год вайны, гэта год па сутнасці напругі, якой мы не адчувалі там 30 гадоў. Але мы выстаялі, мы жывем, у нас ёсць сілы, у нас ёсць энергія, ёсць думкі, ідэі. Таму я жадаю вам, каб у 23 годзе ваша сіла была сканцэнтравана не на нейкія гульні і утапічныя праекты, а на тое, каб зрабіць адзіны кулак, адзіны фронт супраць агрэсара, супраць беларускага татальнага рэжыма. Трэба аб'яднацца на фундаменце палітычнай, грамадскай і эканамічнай свабоды. І калі мы запрапануем беларусам праект, які будзе адрознецца прынцыпова ад гэтага саўка, я думаю, што беларусы нас падтрымаюць. Жыве Беларусь, за святамі, і мы пераможам. Я так баюся, што вось любыя словы, якія зараз скажу, будуць гучаць банальна. Бо зараз што не скажы, гэта ўсё успрымецца як, ну, вось словы. Але ж насамрэч я хачу сказаць беларусам, каб яны сябе не даацэньвалі. Бо пакуль мы будзем кожны сябе лічыць маленькімі людзьмі, не здоленымі ні да чога, то нічога не выйдзе. Усвядомце, што вы кожны з вас вялікі чалавек. І ніколі не дазваляйце абражаць сябе тым, што, ну, ты ніхто, ты там нічога не можаш. Мы вельмі моцная нацыя. Мы гэта ўжо даказалі і працягваем даказваць. І не сварыцеся з тымі, хто на тым баку. Спакойна данасіце сваё меркаванне, сваю думку. Гэта зараз вельмі цяжка рабіць, бо любое слова супраць, цябе могуць здаць у КГБ, ты пойдзеш у турму. Але ж не падабляйцеся тым, хто гвалтам, дубінкамі, там, абразамі, да, пытаецца данесці сваю точку, кропку, пункт гледжання. Ганарыцеся тым, што вы беларусы, і памятайце, што толькі разам мы можам пабудаваць краіну для жыцця. Ну, жадаю, каб мае прагнозы не збыліся. Ну, але галоўнае, канешне, эмоцыі духа і здароўе, бо нацыя наша жыве. І пакуль жывуць беларусы, пакуль яны размаўляюць па-беларускі, пакуль яны думаюць Беларусь, пакуль яны церпяць за Беларусь, нацыя будзе жыць. І гэта галоўнае. Фактычна тое, што мы ёсць, існуем і развіваемся як гістарычны народ, мы перажываем, мы пішам новую гісторыю, гэта вельмі важна. Усіх з Новым годам і жадаю нам усім беларусам поспехаў у адстойванні сваіх нацыянальных здабыткаў ад тых, хто хоча іх раскрасці. Таму што беларусы вельмі крэатыўная, працаздольная, працавітая, прадпрымальная нацыя, але ўсё это нічога не значыць, калі дазваляць невялікаму кавалку людзей безмежнымі метадамі гэта ўсё адбіраць. Спадзяюся, што мы да гэтага поспеху набліжаемся і
наступный год будет лучше, чем гэты в этом плане. Дорогие белорусы, дорогие слушатели Еврорадио и читатели сайта Харти 97, поздравляю вас с наступающим Новым годом и с Рождеством. И хочется пожелать нам всем в следующем году, конечно же, победы для Украины и освобождения нашей родной Беларуси. Я думаю, что это вполне реально, и мы должны и можем сделать все возможное для того, чтобы это произошло. И до встречи в свободном Минске. Дорогие мои белорусы и белоруски, віншую вас с калядами и Новым годом. Ведаете, все кошмары заканчиваются. Усе нават самые кепские сериалы Netflix мають апошнюю серию. И я хочу вам пожадать, каб гэта кошмарная, жахлівая серия, гэта жахлівага кіно, якое мы назіраем 28 гадоў, каб у наступным годзе оно скончылася. Каб гэта быў апошняя серия апошняга сезона нелюбімага нами, з вами, жахлівага і страшнага серіалу. Я хочу вам пожадать усім вернуться в Минск, собраться знову в центр города, выпить шампанское, потом с семьей, с близкими, с сябрами, поглядеть добрый белорусский фильм, послушать добрую белорусскую музыку, а потом уставиться у экран вашего компьютера на сайте Flight Radar, глядеть, как самолет с нелюбимым человеком повольно летит у Гагу. Пусть этот наступающий 2023 год будет гораздо более предсказуемым, добрым, светлым. Я желаю белорусам здоровья, крепости, духа, сил. Соберитесь, концентрируйтесь, помогайте друг другу. И все это не пройдет даром. И я думаю, чудо наконец свершится, и Бог нас увидит и поможет нам. Живи, Беларусь! Дорогие белорусы, с Новым годом и усими калядами. Год был найтяжейший из усих найтяжейших, але верим у цуды, а это значит верим у себе и свою здольность наближать гэтые цуды, робить их одно одному, усведомлять, что у нас есть каштовности, якія сгубить немагчыма, починаючи от самых близких, самых родных, але чим горш нам як супольнасці, тым больш блізкіх і родных робіцца, каго хочацца падтрымаць. А робім гэта. Ніхто не адмяняў старую штуку. Калі табе кепска, згадай, што камусьці горай, і падчас дапамогі вам абаім, абодвум зробіцца лепей. Не стамляймася рабіць нашыя калядныя цуды адно адному. І ўсё ў нас будзе. Будзе Беларусь, будзе грамадства, будзе краіна і будзе дом, дзе нам будзе жыць з гонарам, утульна і годна. Жыве Беларусь і жывем мы у ёй, беларусы. Я жадаю, каб у наступным годзе ўсе беларусы змаглі вярнуцца дадому на новых шкодах з багажнікамі поўнымі крэма Нівея. Хай ваше жыццё будзе як згушчонка ў пластыкавым пакаванні. Салодкая, гнуткая і ніякай жэсці. З надыходзячым Новым годам! Дарагія беларусы, маё імя Алексей Плыян, я кінарэжысёр. Хачу павінчаваць вас надыходзячымі святамі, з калядамі і Новым годам. І пажадаць вам сілы і энергіі. А таксама, каб у надыходзячым Новым годзе было больш святла і добрых навінаў. Беларусы! Жадаю вам, каб па наступны год сапраўды быў для нас, для ўсіх новым. Моцы нам, сілаў і надзеі на лепшае. З Новым годам! Поздравляю всех телезрителей и радиослушателей и фанатов Еврорадио с Новым годом. Очень хочется надеяться, что следующий год будет спокойнее и лучше, чем текущий. В целом, я думаю, у нас на это есть много шансов, потому что сильно хуже, чем в 22-м быть уже не должно. Дорогие и шановные белорусы, хочу пожелать нам усім сустреться у наступном годе у Берасте, на стадионе, и спевать наши любые песни разом. Тешиться, обдыматься, забавляться и усмехаться. Воли нам и любови. Нехай живе Беларусь и пахне Шабор. Шановные белорусы, віншую с надыходящими святами, с калядами и Новым годом.
Святы это заўсёды такі час, калі ацэньваеш тое, што адбылося, але жывеш надзеямі на будучыню, на лепшую будучыню. Таму жадаю ўсім нам, каб у наступным годзе мы дасягнулі то, дзеля чаго зараз вельмі цяжка упарта працуем, каб Беларусь нарэшце прыйшлі змены, каб тыя, хто знаходзіцца па-за межамі краіны, змаглі вярнуцца і разам будаваць новую, незалежную і дэмакратычную Беларусь. Перажыце сябе, бо вы і ёсць наша галоўная каштоўнасць, каштоўнасць нашай Беларусі, яе будучыня. Ніколі не спыняйцеся, не спыняйцеся ў сваім развіцці, не спыняйцеся ў сваёй барацьбе. Вучыцеся, працуйце, развіваецеся, бо зараз не самыя спрыяльныя часы, але тое, якімі вы будзеце, як вы выкарыстаеце гэты час, каб стаць лепей, ваш досвід ён будзе патрэбны ўжо ў новай Беларусі, калі гэты ўмовы будуць нашмат лепшымі. І апошні, але самае галоўнае, любіце Беларусь, бо гэта ўзаемна. Не знаю, мне очень нравится этот мемчик, что, пожалуйста, Дед Мороз, пощады. Просим пощады на 23-й год. Я поняла, что у меня был сложный год, как и у всех нас. И меня вытянули люди. Меня вытянули люди, меня вытянули... Ну, вот эта искренность, эта эмпатия, эта поддержка, солидарность. Я вышла очень разгубленная. Ну, я была дезориентирована, я не знала, как жить эту жизнь дальше, только благодаря людям. Поэтому я не знаю, что будет со мной и с нами, и с нашей страной в 23-м году. Но мы точно есть друг у друга, и нам надо держаться, чтобы выжить. Спасибо. С праздником! Шановное господарство, дорогие белорусские и белорусы, человек неяк так створаны, что каждый раз наближение Нового года натхняет нас на новую надею. Нават у самых цяжкіх абставінах. Надзея не можа быць пустой, калі гэта сапраўдная, супольная надзея. Я ўпэўнена, што ёсць простыя рэчы, якія ўсіх нас аб'ядноўваюць. Мы хацім жыць у краіне, дзе людзі не маюць страху у паўсядзённым жыцці, адчуваюць сябе павольна і годна. Мы хацім, каб вайна, у якую зараз уцягнута наша дзяржава, скончылася, і наша краіна магла нармальна развівацца. Мы хацім, каб у нашых дзяцей была будучыня, і гэта значыць добрая адукацыя, адкрыты свет і разнастайныя магчымасці. Я жадаю ўсім нам, каб наступны год стаў істотным крокам у гэтым накірунку. З Новым годам! Прывітанне, я Мара Тамковіч, сцэнарыстка да рэжысёрка, і хацела б шчыра павіншаваць усіх беларусак да беларусаў з надыходзячым Новым годам. Хай усё дрэннае застаецца ў 22-м, ну а 23-й прынясе нам новую энергію да галоўнае надзею. Хай слёзы ў надыходзячым годзе будуць толькі ў кіно, да і тое ад шчасця. Ну і, канешне ж, міру ўсім нам, да свабоды. Са святамі вас! Чаго ж можна жадаць Беларусі на Новы год? Чаго можна жадаць беларусам на Новы год? Перш за ўсё, свабоды. Перш за ўсё, гэтага, каб Беларусь была вольнай краінай. Каб беларусы, якія з'ехалі з Беларусі ў эміграцію, каб змаглі вярнуцца да сябе на радзіму. Каб урэшце беларуская літаратура, кожная беларуская кніга змагла нармальна друкавацца ў самой Беларусі. Каб беларусы былі вольнымі людзьмі, каб Беларусь жыла. Жыве Беларусь! Жадаю трымацца, жадаю моцы беларускаму народу, жадаю, вось дарэчы добры флэшмоб прапануюць у Фейсбуку, жадаю, каб 23-й год усё ж такі стаў сапраўды для беларусам годам беларускай мовы. Я заклікаю людзей карыстацца беларускай мовай у публічнай прасторы, не саромецца пісаць па-беларуску, каб сапраўды мы стваралі ўжо ў гэтым годзе новы беларускі наратыў. Мы ў 22-м годзе гэта пабачылі, асабліва вось пасля пачатку расійскай агрэсіі, колькі людзей пераключылася на беларускую мову. Гэта таксама ж, ну, вось адзін з станоўчых вынікаў вось гэтага цяжкага году. Таму жадаю не саромецца, як бы шукаць сваю ідэнтычнасць, знаходзіць яе, бо гэта, ну, кропка, з якой мы зможам потым будаваць як бы
нормальную краіну, нацыянальна арыентаваную, пра еўрапейскую краіну. Таму нас чакаюць як бы яшчэ як бы моцнае выпрабаванне, але моцы, здароўя, поспеху. Я Дзяніс Марціновіч, беларускі тэатральны крытык, віншую вас надыходзячым новым годам з калядамі. Гэты год ён быў вельмі цяжкі для беларусаў, вельмі цяжкі для украінцаў, быў вельмі цяжкі для ўсяго свету, але ўсё ж такі перед любым новым годам не знікае надзея на тое, што новы год будзе больш удалы, больш прыязны для людзей. Як тэатральны крытык я хачу сказаць, што тэатр не знікаў нават у самыя змрочныя часы, нават у гады Другой сусветнай вайны, калі здавалася, што сусвет знікне пад навалай нацызму, тэатр жыў і тэатр захоўваў веру ў людзей у лепшае. І я ўпэўнены, што беларускі тэатр, у прыватнасці беларускае мастацтва наогул, яно зможа дапамагчы людзям перажыць гэтыя часы і дачакацца лепшага. Таму з надыходзячым усіх Новым годам. І мы абавязкова прарвемся. Я Анжеліка Крашэвская, і ўходзящы год в преддверии рождественских праздников и наступления Нового года хочу пожелать, чтобы мы сохранили себя в этих непростых условиях и чтобы следующий год была возможность нам встретиться. И для этого были более радостные причины, и наступил мир.